Піянеры Гродзеншчыны супер. Каманда Прынюмані заваявала перамогу ў спаборніцтве сярод лепшых у сваіх рэгіёнах акцябра ад піянераў і важатых. На рэспубліканскім этапе конкурсу супер тройка гродзенскі рэгіён прадстаўляла дружына сярэдняй школы нумар 39 абласнога цэнтра. У выніку з фінала гродзенцы вярнуліся з каштоўнымі падарункамі і самае галоўнае са званнем лепшых у рэспубліцы. Суперважатой стала Янчиня Татьяна, педагог-организатор средней школы номер 39. Звание суперпионер Республики Беларусь у нас носит Соловей Диана, это лидер пионерского движения того же учебного заведения. И супер-октябренок, это наш Мещеряков Ярослав, ученик 4 класса средней школы номер 39. Тройка 39-й школы Гродна спачатку вытрымала сур'ёзны адбор у рэгіёне. У абласны цэнтр з'ехалася больш за 200 удзельнікаў з усіх раёнаў Прынёмання. У праграме рэспубліканскага спаборніцтва «Супертройка», які праводзіцца ўпершыню, былі тэматычная віктарына, творчая візітная картка і прэзентацыі унікальнага праекта. Проект данной тройки, нашей супертройки от Гродненской области, называется «Из бабушкиного сундука», который позволяет раскрыть историю нашей Гродненщины, нашей малой родины. Суть проекта заключается в том, что наши ребята беседуют со своими бабушками, дедушками, находят у них интересные старые вещи, раритетные, которые носят какой-то исторический, уже культурный характер, имеют культурную ценность, и таким образом пополняют свой музей. Да слова, галоўная мэта конкурсу «Супертройка» – развіццё лідарскіх якасцей у асяроддзі вучнёўскай моладзі. І як прадэманстраваў фінал, каманда з Гродна – лідар сярод усіх рэгіёнаў.